хлопчики і дзяўчынкі. Прывітанне, нашы любімыя гледачы. Цётачка, хацела ў цябе запытацца, ці маеш ты зубы? Што за пытанне, вядома ж, маю. А так і не скажаш. А па табе таксама не скажаш. Я маю зубы. А твае зубы з чаго яны зробленыя? Як з чаго, як і ва ўсіх. Касцяныя, а ў цябе з чаго? А ў мяне з жалеза. Клац, клац, клац. Каралінка жартуе. Але сёння мы будзем чытаць пра істоту, у якой сапраўды меўся жалезны зуб. Так, давай чытаць пра ця гісторыі. У прошлый раз мы прыпыніліся там, дзе сава загіпнатызавала сама сябе. Чытай. Добра. Варона прывалакла таварышку ў бліжэйшае дупло, наліла саве зверабою, а сама кінулася ляцець, што ёсць моцы. Варона перагнала калядную кампанію і падляцела да старой драўлянай студні на перакрыжаванні лясных сцежак. Варона сарвала з елкі шышку і кінула ўнутр. Томк! Шышка ляснулася аб нешта металічнае, і са студні данеслася лаянка. На дне студні сядзела дзіўная істота, старая баба ростам па калена, з прыплюснутым носам і адзіным на ўвесь рот зубам. Баба ўсё жыццё пражыла ў халодным сырым падзямеллі і бавіла час тым, што доўгім круком хапала выпадковых падарожных і цягнула іх да сябе. Затым баба перадавала здабычу жалезным паслухачам, пацукам і чорным, як саганы, брухонам. Брухоны выглядалі як адно суцэльнае бруха. Адрозніць на ім невыразную галаву ад кароткіх крывых ног можна было толькі, калі брухоны елі або перамяшчаліся. Фу, брыдота. Пачвары, дрынкаючы металічнымі вусамі, валаклі здабычу па падземных хадах і лабірынтах у размешчаную на глыбіні гаспадарскую частку. Там яны саджалі палонных у камору і закрывалі на спецыяльны ключ. Бабу звалі Жалезнай. Адны лічылі, што так яе звалі, бо ёй прыслужвалі жалезныя памагатыя. Іншыя даказвалі, што яна атрымала такую назву, таму што ў яе рос сапраўдны жалезны зуб. А некаторыя нават дадавалі, што ўся галава у бабы бляшаная. Гэта, аднак, ніхто дакладна пацвердзіць не мог, бо яна заўсёдна насіла квятастую хустку, завязаную вузлом пад барадой. Сама баба настойвала, што яе так празвалі з-за жалезнага характара і часам, наеўшыся перабрадзіўшых яблыкаў, называла сябе жалезнай лэдзі. Мясцовыя жыхары абыходзілі яе калодзеж бокам. Таму ёй рэдка ўдавалася кагосьці падлавіць. Баба засмучалася, а тут яшчэ дзеці перайначылі яе імя і з першых літар вырабілі ёй прозвішча Б.Ж. Яны асцярожна падкрадаліся да студні і гарланілі ва ўвесь дух. У Б.Ж. нос сагнуўся у драже. У Б.Ж. нос сагнуўся у драже. У адказ жалезная баба фыркала і спрабавала зацягнуць дзяцей у сваё валадарства. Але тыя мелі розум не падыходзіць да студні блізка. У бабы канчаткова псаваўся настрой, і яна загадвала чарвяку, свайму повару, зварыць трайную порцыю карамелек. Баба мела выразную слабіну да салодкага. Сёння яна сядзела, засунуўшы ляндрынку за шчаку, як ёй на галаву звалілася шышка. Што табе, шэрая? Нібы з трубы адазвалася да вароны баба. Сюрпрыз! Я заманю да цябе гасцей, а ты іх хапай ды трымай надзейна, каб не вырваліся. Будзь гатовая. Варона палятала па ваколіцах, прывалакла да студні некалькі дошак і змайстравала шыльду. На ёй вялікімі літарамі напісала «Частуйцеся вадзічкай, найсмачнейшая ў свеце вада» і схавалася ў гушчары. Як толькі на скрыжаванні з'явілася калядная кампанія, сябры адразу заўважылі студню і сардэчнае запрашэнне папіць вады. Нягледзячы на тое, што заклік абяцаў ваду самую смачную на зямлі, слядоў навокал зусім не віднелася. Чамусьці ахвочых прагнаць смагу было няшмат.
Аднак звяры, якія цэлы дзень ішлі праз лес і ўшчэнт замарыліся, не звярнулі на гэту важную дэталь аніякай увагі. «Ура, свежая вадзічка!» – кінуўся мядзвед да калодзежа. «Хадзіце ўсе сюды!» «Не, я разгарачыўся. Пачакаю, пакуль астыну», – адмовіўся воўк і стаў папраўляць шалік, каб голас не пашкодзіць. «Зараз нагатуем гарбаты і адпачнем», – сказала козачка. На дне студні жалезная баба з заміраннем сэрца прыслухоўвалася да таго, што адбываецца на вольным паветры. Як толькі мядзвед з козачкай узяліся за вядро, жалезная баба злаўчылася і падскочыла, як акрабат у цырку. Адным замахам крука яна падчапіла абоіх сябрукоў і ўцягнула іх да сябе. Воўк, які яшчэ папраўляў на сабе шалік, толькі і ўбачыў, як іх пяты меліхнулі. «Што робіцца?» – разгубіўся воўк. «Што робіцца?» – захвалявалася козачка, летучы долу. «Што робіцца?» – абрадавалася варона і паляцела абрадаваць саву. «Хе-хе-хе-хе!» – скакала на дне студні шчаслівая жалезная баба. «Вось вам навука! Нельга ўсё браць, што прапануюць. Цяпер паплаціцеся. Ты, мядзведь, будзеш маім новым кухарам. Да мяне дайшлі чуткі, якія запасы ты нарыхтаваў на зіму. З прадуктамі ў мяне няма бяды. Краты могуць скрасці на зямлі любыя і прыцягнуць сюды. А вось зварыць іх мой бязрукі кухар не ўмеў, абы што ў яго паядуха атрымлівалася. Я хачу есці як паня, каб кожны дзень мне было салодкае на сняданак, абед і вячэру. Ты ж, козачка, будзеш ткаць палатно і шыць мне пекныя строі. І не ўздумайце выбрыкваць, бо замару вас голадам і холадам. Служкі, вядзіце палонных», – загадала яна бурхонам. «Застаўце працаваць, а нанач кідайце ў камору і замыкайце замок непадробным ключом». Брухоны пацягнулі палонных па цёмных катакомбах. Мядзведзя адправілі на кухню, а козачку пасадзілі за швейную машынку. Нанач знясіленых палонных кінулі ў каморы, а на дзверы павесілі жалезны замок і зачынілі яго непадробным ключом. Вось каралінка, на якім страшным месцы мы спыніліся. Цётачка, дарэчы, ты калі-небудзь бачыла жалезную бабу? Я асабіста жалезную бабу не бачыла. Але калі я была маленькая, то казалі, што яна сядзіць у студні непадалёку. І мне прыходзілася рабіць вялікі круг, калі я яе мінала, каб яна мяне не ўцягнула. А што цяпер з ёй сталася? Выпарылася, знікла. Ну, гэта туда добрага. Блажэнна сагнуўся ў драже. Што ж, сябры, пра цай гісторыі мы з вамі даведаемся ў наступны раз. А цяпер развітваемся, але з нецярпеннем чакаем новай і хуткай сустрэчы. Да пабачэння, сябры. Да новых сустрэч! Кар-кар!